Неделя 9 лютага. У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэтую хвіліну. Некалькі гучных выбухаў пачулі ўначы жыхары Гомельскага і Мазырскага раёнаў. Пра гэта паведамляе рэгіянальны партал «Флагшток». Імаверна, у беларускім небе былі збітыя расійскія ударныя беспілотнікі. Гукі выбухаў супалі па часе з пачаткам масаванай расійскай атакі па гарадах Украіны. У Мазырскім раёне выбух пачулі ў 2 гадзіны 7 хвілінаў. Паводле інфармацыі украінскага маніторынгавага каналу «Рында Маніторыць», прыкладна ў гадзіну 54 адзін з БПЛА перасек мяжу Беларусі і ляцеў у кірунку на Роўлі. Яго сігнал быў страчаны недалёка пасёлку Барбароў за 8 кіламетраў ад Мазырскага НПЗ. У Гомлі было чуваць 2 моцныя глухія выбухі з інтэрвалам 15-20 секундаў у 3 гадзіны 26 хвілінаў. На поўдзень ад гораду зафіксавалі прымяненне сілаў СПА па беспілотніках. Пра ўзлёты беларускай авіяцыі не паведамляецца. Агулам цягам ночы і раніцы расейцы скіравалі на гарады Украіны 151 беспілотнік. Паводле інфармацыі Генштабу ЗСУ, 70 з іх удалося збіць. Яшчэ 74 зніклі з радараў у выніку дзеяння сродкаў радыёэлектроннай барацьбы. У Кіеўскай вобласці абломкі збітага беспілотніка пашкодзілі фасад недабудаванага дому. У Днепрапетроўскай вобласці пашкоджаныя 3 прыватныя дамы і газаправод. Абышлося без ахвяраў і пацярпелых. На гарачую лінію фонду «Байсол» за 4 дні поступила больш як 1,5 сотні зваротаў ад беларусаў у выніку ўзлому чат-боту маніторынгавага праекту «Беларускі гаюн». Пра гэта паведаміў кіраўнік «Байсолу» Андрэй Стрыжак. Стрыжак зазначыў, што «Байсол» надае кансультацыі, а ў выпадку патрэбы арганізуе эвакуацыю асобаў, якія трапілі ў зону рызыкі пасля атрымання сілавікамі доступу да іхных персанальных звестак. Нагадаю, аб атрыманні сілавікамі доступу да чату беларускага гаюна 5 лютага паведаміў заснавальнік праекту Антон Матолька. Праз 2 дні тэлеграм-канал «Губазіку» паведаміў аб затрыманні, як сцвярджаецца, аднаго з інфарматараў беларускага гаюна. У той жа дзень Матолька заявіў аб спыненні працы маніторынгавай групы. Беларускі гаюн – гэта осень-праект, які паўстаў у 2022 годзе перад пачаткам расійскага варвання ва Ўкраіну і займаўся аналізам актыўнасці беларускага і расійскага войскаў на тэрыторыі Беларусі. Апошнім часам гаюн таксама паведамляў аб частых фактах залёту расійскіх ударных БПЛА ў беларускую паветраную прастору. У Менску 1,5-гадовае дзіця загінула пасля падзення з акна 15-го паверху, паведамляе следчы камітэт. Трагедыя адбылася ў дзень 7 лютага. Маці 1,5-гадовага хлопчыка праветрывала памяшканне, пасля чаго не праверыла, ці шчыльна закрыла акно і сышла ў іншы пакой. Акно не было абсталяванае спецыяльным блакавальным механізмам. Бацькі дзеля бяспекі проста здымалі ручку акна, але гэта не выратавала ад трагедыі. Маштабная камунальная аварыя ў беларускай сталіцы. У выніку прарыву трубаправоду цеплавых сетак у раёне станцыі метро «Спартыўная» з-пад зямлі біў сапраўдны гейзер з гарачаю вадою. Некаторыя дамы засталіся без ацяплення. У Менскэнерга зазначылі, што перабоі ў падачы цяпла маглі зазнаць жыхары вуліцаў Прытыцкага, Адоеўскага, Бельскага і Ефрасініі Полацкай. На ліквідацыю аварыі задзейнічалі 2 брыгады прадпрыемства і працаўнікоў МНС. Аднаўленчыя працы працягваліся да позняга вечару. Каб заставацца ў курсе падзеяў, чытайце Белсат у Тэлеграм. У левым верхнім куце экрану вы бачыце QR-код, дзякуючы якому зможаце перайсці на наш Тэлеграм-канал. Падпісвайцеся на яго, калі для вас гэта бяспечна. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп заявіў, што ўжо правёў тэлефонныя перамовы з кіраўніком Расіі Уладзімірам Пуціным аб магчымым спыненні вайны ва Ўкраіне. Калі адбылася размова 2 прэзідэнтаў, дакладна невядома. На пытанні журналіста выдання «Нью-Йорк Пост» аб тым, колькі разоў Трамп ужо кантактаваў з Пуціным, той адказваць адмовіўся. Са словаў Трампа, Пуцін гатовы абмеркаваць спыненне баявых дзеянняў, паколькі, цытата, «яму неабыякавыя смерці на полі бою». Амерыканскі прэзідэнт таксама заявіў, што ў яго ёсць выразны план завяршэння вайны. Ён пацвердзіў намер цягам бліжэйшага тыдня сустрэцца з прэзідэнтам Украіны Уладзімірам Зеленскім і падпісаць з тым пагадненне на $500 мільярда аб доступе да ўкраінскіх рэдказямельных рэсурсаў і амерыканскіх гарантыях бяспекі для Ўкраіны пасля магчымага падпісання мірнай дамовы. У сваю чаргу прэсавы сакратар Пуціна Дмітрый Пяскоў раней заявіў, што кантакты паміж расійскім і амерыканскім бакамі пакуль адбываюцца толькі на ўзроўні асобных міністэрстваў і ведамстваў.
Яшчэ трое ізраільскіх закладнікаў вярнуліся дадому з палону баевікоў Хамасу ў выніку абмену ў межах пагаднення аб замірэнні. Перад тым, як закладнікі вярнуліся ў Ізраіль, баевікі вывелі палонных на трыбуну. У руках у іх былі таблічкі, як мяркуецца, сведчанні аб вызваленні. Ізраільцяне, якія чакалі вяртання закладнікаў, былі шакаваныя іхным знясіленым выглядам. Мужчыны прабылі ў палоне 1,5 года. Гэта ўжо 5-й абмен з 19 студзеня, калі пачаў дзеяць рэжым спынення агня ў сектары Газа. У абмен на ўчорашняе вызваленне 3 закладнікаў Ізраіль выпусціў з турмаў 180 палестынскіх зняволеных. На гэтым я з вами развітваюся. Больш поўная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю чакае вас у вечаровым эфіры студыі Белсат. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледашоў. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.